Петлявка. Джек, хто ж гетто мог быть покерфейс? Я не ведаю, але кажуть, ён просто топ-кейс. Так да наэр ты глядзела, ці там хоць якія намёкі паселі? Не заложим ашуры, што? А ініцыял у сэрцы ты глядзела? Або URL майго сайта на картцы схаваны дзеля справы? Або так кажуць у тусоўцы. Ладно, тонкасць не яго моц. Гэты студ, ну не самы скромны хлопец. На жаль, гэта так, Джефрі. Так іранічна, але тонкасць тут у модзе. Дарагая Дане, ну ты перамагла. Болей мяне ты не пабачыш, усё гэта бла-бла. Я цяпер нябачны іму. Да тваіх чараў адплываю, як ранішні туман. Па-па-па-па. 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 Гуляць у hard to get лепш атрымалася б, калі б ты не стаяў у маім двары, Джефрі. Я неабачны, я неабачны. Я цэню ночі, я хмарка ў світанні. Я необычный, я необычный. Я ценю ночі, я хмарку світання. Джефрі пісаў ліст, схаваў яго вялікі сюрпрыз. Думаў, што я не здагадваюся, але ой, Джефрі, смяюся. Сакрэтны шэпт паветра лёг, ты пакінуў знак, і ён не змог. Покерны твар, ну не сёння я цябе знайшла. Ну што, хлоп? Ой-ой, Джефрі, што за твар? Чырванеш, не хавайся марна. Напісаў з любоўю я, але сакрэту ўжо няма. Ой-ой, Джефрі, усё відаць, я цябе змагла спазнаць. Думаў, схопіш мой адказ. Ну давай, хай прагучыць раз. Я не зразумела, але я ўсё даўно угадала. Хлопчык, ты не супершпіён, сакрэт раскрыты, твой конец. Ой! Валентинка, хитрая штука. Ці ты думаў, што будзе гулька? Ты хацеў, каб я захапілася, а ці твар твой не засвяціўся? Ой-ой, Джефрі, што за твар?
третий раз. Давно з усмішки. Жефри, покерний твар. Ой, брат, ти страцю удар. Наступний раз хитрей будь. Але щира, мені гета да сподоби. Ну можа, я то Бог. Чакай, гета було для ня гета жарт. Може бить інший хлопець. Да най спиніся, я вже червоний. Да най сміється. Ой, Жефри, усьо віддав очна. Гета була зразуміла, докладна. Дик, скажи мені, гета, просто гульня. Ці ёсть у твоїм серці любов до мене.